ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо у Костьолі католицьким другую Великодную неділю, або неділя Божої милосердності. Колись сестра Фаустина, якою об'явився пан Єсус, узгадала у своєму дзённічку, узгадує у своєму дзённічку об тим, як у кожному костьолі по мере магчымасці быў образ Божай милосердности. У нас хоть маленький, але есть образ милосердного Езуса, Божай милосердности. Гэты образ не толькі нагадвае нам про тое, што Бог ёсць, але што асноўная цнота Бога, які зыходзіць да нас у сённяшнія часы, гэта милосерднасць. Ён з милосерднасцю на нас глядзіць і чакае звароту гэтай милосерднасці. Поэтому на пачатку гэту святую мшу мы ахвяруем, просячы ласкі Божай і здароўя для Дмітрія Лабуна з нагоды дня яго нараджэння, хай пан Бог яму благаслаўляе. І молімся за памерлых Марыю, Вацлава Гарелік, Ядвігу Эдварда, Михаіла Гарохавік, Александра Каспяровича, 5 гадоў, Янковскі Адольф, 50 гадоў пасля смерці, Ядвіга Геннадзь, Тацяна, за ўсіх памерлых сям'і Янковскіх, Саі, Рагоза, Капейчанка, за памерлага іх сям'і Дошчачка, Юзафа, Марыю і ўсіх памерлых з этой сям'і, за памерлую Уліч Яніну, Уліч Леонарда, Валовіч Ірыну, за памерлую Юргель, памерлага Юргель Петра і памерлых сям'і Юргель, Ядвігу, Браніслава, Анатолія і Казіміра. Малюся таксама і прашу Божай милосерднасці для маіх бацькоў, тата і мамы памерлых, Станіслава і Ганну за памерлую, Тацяну малюся. І нехай Христос Пан дасць ім ласку сваёй милосерднасцю, вядзе ў небеснае валадарства. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусюди Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амин. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля
святий, тільки ти наш пан, тільки ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся. Боже, без конца милосердный Ты простогодовое святкование, великой ночи оживляешь веру Твоего народа. Просим Тебе, просим Тебе, повеличь у нас свою ласку, как мы глубей спостигали величь Христу, яким были очищенные, могутность Духа, яким были одродженные, и коштовность крови, якой были откупленные, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и володарить у едности Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Сідайте, коли ласка. Читання книги «Діл апостолів». Руками апостолів було учинено у народі шмат судов і знаків. Усі разом сходилися на ранок Соломона, і ніхто з остатніх не осмелився долучитися до їх, а народ узвеличив їх. Усё больше верующих долучалось до Пана, множество мужчин и женщин, так что выносили хворых на улицу и клали их на ложках и носилках, как хоть тень Петра, коли он проходил, упал на кого-нибудь з їх. Сходилося так само в Єрусалим з навокольних містечках на множество людей, які приносили хворих і опанованих нечистими духами, і усі вони вилечувалися. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Хвалите Пана, бо навеки Його милосердность. Хвалите Пана, бо навеки Його милосердность. Нехай скаже Израиль, навеки милосердность Йохоная. Нехай скаже теперь дом Аарона, навеки милосердность Йохоная. Нехай скажет тыя, кто боится Пана, навеки милосердность Йохоная. Хвалите Пана, бо навеки Його милосердность. Камень, откинутый будовниками, стал головою в угла. Пан учинил это, и дивная в очах наших. Вось день, який Пан учинил, будем радоваться им и веселиться. Хвалите Пана, бо навеки Його милосердность. О Пане збав, о Пане посприяй, благословленный, кто иде у имя Пана. Благословляем вас, дому Пана. Пан есть Богом, и Он освятлил нас. Хвалите Пана, бо навеки Його милосердность. Читання книги Апокаліпсиса святого Яна. Я, Ян,
брат ваш и соудзельник ва ўціску, у валадарстве і ў цярпенні Езуса, быў на востраве, званым Патмас, дзеля Божага Слова і дзеля сведчання пра Езуса. Я напоўніўся духам у дзень Пана і пачуў за сабою гучны голас, быццам трубы, які казаў: «Што бачыш? Запішы ў кнізе і пашлі 7 касцёлам». Я абярнуўся, каб паглядзець, чый голас прамаўляў да мяне. І калі абярнуўся, то ўбачыў 7 залатых свечнікаў, а пасярод свечнікаў кагосьці падобнага да Сына Чалавечага, апранутага ў доўгія шаты і падперазанага на грудзях залатым пасам. Калі я ўбачыў яго, упаў да ног ягоных, нібы мёртвы. Ён паклаў на мяне правіцу сваю, кажучы: «Не бойся, я першы і апошні, і жывы, і быў мёртвы, і вось жывы на векі вечныя, і маю ключы смерці і пекла. Таму напішы тое, што ты ўбачыў, і што ёсць, і што павінна стацца пасля гэтага». Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ты поверыў, Тамаш, таму, што ўбачыў мяне, кажа Пан. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам, як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны Блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя, і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку твою і кладзі ў бок мой. І не будзь неверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісана, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы, і каб, веручы, вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, як я узгадаў на пачатку святой імшы, што сёння нядзеля Божай міласэрнасці. Асаблівым чынам стараемся маліцца ў гэты дзень
за душы чысцовыя, за душы нашых родных, блізкіх. Гэта вельмі важна. Гэта дзень, як кажуць, можам так сказаць, нават прысвечаны ім у нейкім сэнсе. Дзень, калі ратуюцца шматлікія душы з пакутаў чысцовых. Поэтому не забудьте помолиться за ваших родных, за ваших померлых, у ваших прыватных молитвах. Можа, наведайте могилки часами, постарайтесь поставить свечку, кветку положить, только старайтесь не ложить этих. Хтось, я читал вчора, что живые кветки, живые, мертвые, мертвые. Слухайте, Христос у вас крос, и Он живый. Мы верим, что все воскреснем. И мы верим, что, когда приходим на могилы, мы молимся за их, мы верим, что они живут с Христом. И знаете, что, когда спочивают, часово спочивают на могилках, их тело чекает у воскресения. Мы верим у життя вечное, мы не верим у смерть вечную. Ну, гэта нехта рэкламу зрабіў гэтаму пластику, хорошую рэкламу зрабіў калісьці ў свой час. Вось, пагэтаму і далей рэклама робіцца. Так троху глядзіш, так наіўна ўсе вераць больше тым рэкламам людскім, чым рэкламе Божае, кажуць, ці Езусу Христу, які пакідае для нас Евангелие, пакідае для нас вялікія таямніцы. Гэтаму я мяркую, што лепей занесці тыя 2-3 кветочки, чи 5, ну, по то же самое 2, там 3, ну, уже тут носим, сколько кто умеет носить, это какая розница. Але это так, тоже выдумка человечая, вось, чотная, нечотная. Сколько занесешь, столько и добра, это и кажуть. Поэтому, ну, не звертайте уваги, вось, як я заўсёды говорю, калі вас что незразумелае, калі нешта нехта гаворыць, нечага павучае чалавечага, паглядзіце, ці напісана ў Святом Пісанні пра гэта. Як не напісана, ну, што там слухаць і верыць этаму. Гэта чалавечая мудрасць, альбо, можа, глупасць чалавечая часамі вось праяўляецца ў гэтым. Бо ёсць так, што як пачынаюць вучыць, Божа, там павярніся, там адвярніся, там прывярніся, там не давярніся. Ці яшчэ што, ці перакруціся, ці перавярніся. Дарагія браты і сёстры, гэта вось такое чалавечае. Глядзім на Jesуса Христа, бо сёння Христос паказвае Тамашу, які кажа, не паверу, можа, выпрабоўваў Jesуса Христа. На, Тамаша, говорить, паглядзі, будь неверуючым. Вось гэта міласэрнасць Божая, бачым, ён ні адразу не караў Тамаша, не гаварыў, о, ты, Тамаш, такі-сякі, як гэта ты не верыш? О, што ты не бачыш мяне? Але на, паглядзі. То есть Бог праз міласэрнасць дае магчымасць, каб мы датыкнуліся да Яго, каб мы былі блізка Яго, праз сваю міласэрнасць. І кожны з нас патрабуе гэтай міласэрнасці. Адныя больш, другія менш, але мы ўсе патрабуем многа Божай міласэрнасці. Чалавек, можа, не аказвае столькі міласэрнасці другому чалавеку, сколькі Бог аказвае міласэрнасці для нас і акажа для нас, калі мы паверым, калі мы прымем Бога да свайго сэрца, калі мы задумаемся, калі мы памолімся, папросім Бога пра міласэрнасць да кожнага з нас. Нема сітуацый, якіх не можна пераадолець. Ёсць, усё вырашаецца, але калі мы звернемся да Бога, нават, паглядзіце, так я жартую, выдавалася немагчыма касцёл у Стоўбцах дабудаваць, але ж дабудавалі, панімаеце. Нема нічога немагчымага ў жыцці, але калі звяртаемся, калі ў імя Божае, у імя Божай міласэрнасці, выдавалася, я памятаю, калі распачынаў эту эпапею арганную, як неяк я добра не ўмеў счытаць, сколькі гэта можа, грошай трэба будзе. Я асобна не прышчытваўся да іх, думаю, ну будзе, так будзе, Божачкі, змілуйся, што там будзе. Але пачынаем, пайшлі наперад, паглядзіце, як парафія, так і спакойна, і ёсць гэта, але звярнуцца да Бога, даверыцца Богу, што гэта на хвалу Бога.
на хвалу Божию, для нашего добра, для нашего збавлення, на прославление нашего костела католицкого. Это мы все робим для того, каб вось тут імя Божие прославлялася і прославлялася моцна імя Божие. Але мы памятаем, что імя Божие будет прославляться только дякуючи милосердности. Поэтому мы не можем падать с духом и говорить: уже все, ничего не получится, ничего. Это Юда так сказал уже, все, фініш і повесился. Вось. Але звертаемся до милосердности Божией, просим: Езу, будь милостивый до меня, будь милостивый до меня, грешника. Будь милосердный для меня, что бы ни здарилося у житті, як кажется, уже все, это вот стенка перед носом, уже все, і нема виходу другого, але треба розпочати. Ще раз треба, може треба було пройти цей певний етап, каб дійти до певної ситуації, може навіть ця ситуація внизу оказалася, але треба на нове ще узняти в очі свої, узнять голову свою, узнять, і кажуть, душу свою, і ще раз глянуть на Пана Бога і говорить: Боже, Ти можеш усе, може я не можу чогось, але Ти можеш усе, окажи милосердність, дай мені сили, каб я мог іти. Поглядіться, навіть Тамаш отримав цю велику емоцію, одразу сказав: Пан Бог і мой Бог. Пан мой і мой Бог, і він звернувся до Ісуса Христа, визнав божство Ісуса Христа. Одразу, але Пан Єсус говорить: ти гляди, Тамаш, бачив, повірив, але благословлені ті, які не бачили і повірили. Якби нам говорить Ісус Христос: ви благословлені, ви щасливі, бо не бачили і повірили. Але ми дотикаємо Ісуса Христа през найсвятіші сакраменти. Це такий великий акт милосердності для нас. Поважані, мы читаем Святое Писание, мы ведаем про Иисуса Христа, мы ведаем про дзейнасць Бога, але ёсць яшчэ такая цікавая кніга, якая называецца «Дзённічак сястры Фаустыны». Гэта, можам сказаць, таксама настольная кніга, як Божая милосерднасць распасціраецца над чалавекам тут на зямлі і над чалавекам, які ўжо прыблізіўся, які прыбліжаецца да, каб прабываць з Богам пасля смерці вось этой зямной, як Божая милосерднасць прыбліжаецца да яго, як Божая милосерднасць атуляе гэтага чалавека. Поэтому гэта вельмі цікавая кніга, і добра было б, каб кожны з нас хоць троху прачытаў яе, хаця бы зверху, як кажуць, збольшага. Але гэтую кнігу, як настольная, можна чытаць патроху і разважаць над гэтаю кнігай, паглядзець, насколькі Бог захацеў быць блізка ў сваёй милосерднасці да кожнага з нас, насколькі Ён праяўляе да нас милосерднасць. І калі мы так трошачкі паразважаем над гэтым усім, мы бачым, што вось гэта, што тварыцца навокал нас, а тварыцца шмат незразумелага, творыцца такое, што выдаецца, што вось зараз наступіць нейкі канец, але таксама і ў гэтым ёсць Божая милосерднасць, у гэтым ёсць памнажэнне нашай веры, бо гэта найважнейшае. Вера наша, памнажэнне веры, як для Тамаша, бачым, Jesús паказаў яму ўсё для чаго? Для памнажэння веры у Тамаша. І Тамаш атрымаў гэту великую ласку і милосерднасць, і мы просім, каб Бог памножыў нашу веру. Помножь нашу веру, Пане, узвяліч нашу, дай мне веру. Вось, і гэта твоя милосерднасць. Не тое я буду мець у гэтым жыцці, а дай мне веру. І тады тое, што мне трэба ў жыцці, я буду падыходзіць яго з пункту бачання веры і по-другому буду падыходзіць. Гэтаму няхай сённяшні дзень для нас будзе днём такой радасці, бо милосерднасць Божая атуляе кожнага з нас. Нехай будзе для нас днём такого супакою. І я яшчэ раз хочу згадаць, яшчэ раз прашу, не забудьте помолиться за своих родных, за своих близких, померлых. Амен. Вызнаем нашу веру в одиного Бога, Отца,
Праз Езуса Христа, які памёр і воскрос, каб одарыць нас вечным жыццём, узнясём да Бога супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям радасную праўду аб воскресенні Христа. Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны сведчылі аб воскрослым Христе. Цябе просім. Молімся за людзей, якія займаюць высокія пасады ў нашай дзяржаве, каб іх рашэнні спрыялі дабрабыту і духоўнаму развіццю нашага народа. Цябе просім. Молімся за тых, каго Дух Святы адарыў сваімі выключнымі дарамі, каб сваім служэннем яны захвочвалі ўсё больш людзей да веры ў Хрыста. Цябе просім. Молімся за людзей, якія страцілі надзею, каб воскрослы Христус адарыў іх асаблівай ласкай. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы ў штодзённым жыцці з веры чэрпалі сілы для жыцця ў згодзе і любові. Цябе просім. Ласки Божой і здароўя для Дмітрія Лабуна з нагоды дня нараджэння Цябе просім. Хочу таксама памаліцца, прасіць Божага і ласкі, і міласэрнасці для Юрыя, які некалькі дзён назад меў сваё дзень нараджэння. Цябе просім. За памерлых Уліч Яніну, Уліч Леонарда, Валовіч Ірыну, за памерлых дошчачка Юзефа і Марыю, усіх памерлых з гэтай сям'і, за памерлых сям'і Янкоўскіх, Адольфа, Ядвігу, Геннадзя, Тацяну, усіх памерлых сям'і Янкоўскіх, Сай, Рагоза, Капейчанка, за памерлага Юргель Пятра і памерлых сям'і Юргель, Ядвігу, Браніслава, Анатолія, Казіміра, за памерлага, за памерлую Марыю, Вацлава, Гарэлік, Ядвігу, Эдварда, Міхаіла Гарохавік, Александра Каспяровіча. Я малюся за памерлую Анну і памерлага Станіслава, за памерлую Тацяну, усіх памерлых родных, блізкіх, за душы ў чысту церпечы я малюся. Прашу Бога міласэрнасці для іх. Цябе просім. Прашу Бога міласэрнасці для людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных, цяжка невылечальна хворых. Цябе просім. Святла Духа Святога мудрасці для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. За нашых ахвярадаўцаў прашу Божай міласэрнасці для ўсіх іх. Малюся таксама за ўсе справы нашай парафіі, якія вырашаюцца, за ўсе праекты, якія робяцца. Няхай Пан Бог благаслаўляе, кажа над імі сваю міласэрнасць. Цябе просім. Міласэрны Боже, дзякуем Табе за ўсе дары Твае дабрыні і просім, навучы нас годна іх выкарыстоўваць праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка. Слезы с твару вытирайте, прогоняйте из сердца грех. Песни радостно спявайте, хай гучить веселый смех. У воскрес Пан над панами, и Он живет, и Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. У воскрес Пан над панами, и Он живет, и Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте,
Бога, хто старався, надаремно намагався. Алілюя, алілюя, ускликайте, алілюя. Молитесь, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець усемогутний. Нехай Пан Бог ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милостивый Отче, прими дары Твоего народа и отродженных про сакрамент Христу. Учеников усех, хто про визнання віри і хрост, отримав новое життя, досягнули вечного щастя. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Годна гета і справедливо. Заправди годна гета і справедлива, слушна є збавенна. Каб ми Тебе, Пане, завсёды славили, особливо у гэты день больш урачыста обвяшчали Твою хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, і Он узяў грахі свету, і своею смертью перамог нашую смерть, вернувши нам життя про свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа. А хоры анёлов разом з усіми святими спявають Тебе їм хвали, неспинно скликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святый, і справедливо хвалить Тебе ўсё Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, каб от усходу солнца до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в єдності з усім Костьолом, у найсвятейший день з мертвых повстання Пана нашого Ісуса Христа, раз Його покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына
Твайго нашага Пана Єсуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Христе, Сыну Бога живего, змилуйся наде мною». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ўшэсце. І чакаючы другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання принясе ўсяму свету супакой і збаўленнем. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добрый Ойче, ласкаво з'яднай собою усіх рассеяных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто в ласці Твоей дышаў з гэтага свету, милостиво прими у валадарство Твое, где и мы спадзяемся быць, каб разом з ими заўсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа Пана нашага, праз якого адорваеш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный, в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки и вечные. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди валадарство Твое, будь воля Твоя, як у небе,
Тебе, Пanie, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живешь и володаришь на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с духом твоим. Иди, супокой тобой, супокой с тобой. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоєм. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Тело Христа нехай заховай мені на життя вічне. Амин. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мя не збавив, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мя не збавив, аллилуйя. Веселися высокое небо, и земля разом с морем. Христос воскрес после муки и принес життю смертным. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мя не збавив, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мя не збавив, аллилуйя. Час я
дна не настал, заяснел день збавлення, калі праскроў баранка, з цемры выйшаў свет. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мяне збавіў, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мяне збавіў, аллилуйя. Смерть на крыжи откупила свету грехи. Пан показал свою моц, калі зняволены перамог. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мяне збавіў, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мяне збавіў, аллилуйя. Нашае прагненне, народжанае моцнай надзеяй, каб воскрослыя з Панам маглі вечна жыць. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мяне збавіў, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мяне збавіў, аллилуйя. Будем славить вечно найсвятейшую Пасху Христа, якая стала для нас крыніцай ласк вялікіх. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мяне збавіў, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мяне збавіў, аллилуйя. Радостью будь для нас, Иисус, и светлом вечной Пасхи, долучи до своей громады народженных наново лаской. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мяне збавіў, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, бо мяне збавіў, аллилуйя. Молимся. Просим Тебе, всемогутный Боже, учини, каб прийняти нами пасхальний сакрамент, завсёды был действенным у наших душах, праз Христа Пана нашего. Будь нам обороной, супраць спокусов и пастав злого духа. Покорно просим, няхай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцай Божою, скинь первого сатану и інших злых духов
Сядайце, калі ласка. Душпастырскія аб'явы. Понедельник, вторник, среда, пятница. Святая Мша в 19, четверг, суббота в 9:19. У неделю у 11:18 у нашем костеле. Отце Держателева завсёды в 9, Новый Свержень завсёды в 13:00. Заўтра падчас святой мшы на 11:00 помолимся у інтэнцыях пра заступніцтва слугі Божага Іца Фабіяна. Адбудзецца заўтра замена і благаслаўленне ружанцовых таямніц. Заўтра таксама адбудзецца працэсія на заканчэнне октавы у воскресенье Пана нашага Езуса Христа. Працэсія навокал касцёла один раз. Я хочу вельмі шчыра падзякаваць за ўдзел у трыдумы велікодных набажэнствах, асабліва за падрыхтоўку і пані Ані і Наташы, якія рыхтавалі ўсе гэтыя дэкарацыі. І ўсім таксама дзякую і арганістам нашым, якія таксама стараліся, пацеючы на новым аргане, на аргане сапраўдным граць. І сапраўды гэта вялікая радасць для нас, вось арган, які гучыць у нашым касцёле, арган сапраўдны. Мы яшчэ гэты чалавек з Германіі, які бы не ўспеў да канца дастроіць, там пэўныя яшчэ галасы добра не настроеныя, але мы тут з часам настроім яго, каб ён гучаў вельмі добра, і мы маглі нават каб даваць канцэрты, і тут у нас у Беларусі ёсць, і паглядзім, што яны будуць спяваць, якія цифры будуць спяваць, гэтыя настройшчыкі. Вось, калі што, так ён абяцаў прыехаць дзесьці ў ліпені месяцы, каб до канца ўжо гэтыя арганы, кажуць, настроіць пэўныя гукі, пэўныя трубы. Яны граюць, але трошачкі не туды граюць, як кажуць. Але у нас есть гэтыя самыя две, як гэта, мануалы называецца, вось. Радкі першы адзін настроены добра, на ім добра граць, а на другім там часам можа быць не то заграцца. Але там гэтых рэгістраў много, паставіць той, які настроены будзе граць. То есть заўсёды выхад з сітуацыі ёсць. Мы тут сядзім, не чуем добру, дык, мне кажется, он іграе і добра, можна і настрайваць, да. Але хто там з асаблівым слыхам, можа і там, дзе пачуць, там нішто не так. Это вось. Карацей, я хочу шчыра падзякаваць сапраўды за вось гэты пасхальны трыдум. Міністранты спраўляліся вельмі добра, тоже маладцы, вось пастараліся на пасхальны трыдум, і калі асвячалі арган, пастараліся так, каб вось гэта ўсё адбылося добра. Я і дзякую біскупу Александру, які прыехаў, каб асвяціць, абудзіць наш арган, вось, каб ён у нас граў, каб ён быў абуджаны, такі гэта інструмент, спецыяльны, вельмі прыгожы абрад абуджэння аргана правёў. Няхай Пан Бог яму благаслаўляе, дзякую яму за тое, што аж з таго Магілёва прыехаў. Та ж трэба канец свету, там дзесьці, там ужо нема далей свету. Те саме, поэтому, вось дзякуючы гэтаму мы так можам радавацца. Напэўна, няхай Бог благаслаўляе, я вельмі цешуся. Сёння быў на адной з маіх парафій, удалося пабыць. Так, те саме, трохи смутно було, то, де я працював на одній парафії, так, трохи смутно було, не тому, що там это, але я скажу щиро, я дякую Богу, що в Стовпцях ось світські особи, звичайні вірники, то хоч один ксьонз тут тільки, знаєте, два, правда, у нас є ксьонз Кирил, допомагає, сестра, але активно удзельнічаюць у житті костьола і знаете, вельмі радостно бачыць на гэта ўсё. Нема такого смутку, понимаете? Смутку нема. Вот, это самое галоўнае, что нема смутку. Так смутновато, там, наракання, там, бо гэта. Я тут, як выехаў, сказал, больше не поеду.
конец. Як любил, так разлюбил, больше не поеду. Там один смуток, а это не так, а это не то, а это не тут, а там не так зроблено, а там не то, там этот самый, мне уже там 20 год нема, а все не то, понимаете. Один смуток сплошний, так. У них там, треба було, можна було б 2 костьоли, я вже 4 побудував за цей час, а там біда, що ніяк, ну, що зробиш. Ось, дорогі брати і сестри, дякую за сродки, які збирали на орган. Це вельми сродки, вельми много. Дякую щиро, це було вельми радісно, що ми могли зібрати. І ми цілком розлічилися, я розлічився цілком. Не всі навіть, колись сказав, що там ще є, там десь там заковирки ніякі трохи є, але повністю под ноль мы с органом справились. Сами справились, сама парафія справилась. Я скажу щиро, некоторые ахвярадавці тут такі, але ми там без ніяких таких, кажуть, таких ізлишніх ахвярадавців, про які часами говорять про мене, що у Лашука там ахвярадавці. У нас парафія сама. Як Лашук там збудував эту звоницю. Ми парафіяне збудували, там Лашук там притягнув этого. Ні, самі парафіяне збудували. Що я виноватий, що так швидко вийшло? Я ж не виноватий. Раз, збудували самі, раз, откопали самі. Хто нам копав? Самі копали, откопали, замуровали. Хто скільки мог, стільки робив. Поэтому ще таку парафію, як Стовпці, пошукати треба, розумієте. Їх нема в Оголі, не тільки в Білорусі, і далі нема таких. Вот, поэтому молодці. Дякую щиро, і нехай Боженька вас благословляє. Радості усім, з нагоди усіх святів. Передайте привіт православним, вашим родним, близьким. У їх сьогодні огонь зійшов. Уже веселей, теплей буде їм, да. А сьогодні закричать «Христос воскрес», вообще радости будет много, так, это вот поэтому. Вот, аби Христос аби задумались, что они тоже воскреснуть, как я говорю, веру, что Христос воскрес, але чи ти воскреснеш, ось проблема у чоловіку завсёды. Кричать можна, що хочуть, але вірити у те, що ти говориш. Это вельми важно. У Ларку есть у нас часопис «Аве Мария», новый «Аве Мария», коли ласка, там меня віншують з днем народжением, тоже так вот. Вот. Наша вера есть, купляйте, коли ласка. Я хочу запросить всех жадаючих, особливо детей и молодь, у такий парафіальний хор, пані Валентина, його так веде цей хор. Може, треба і дорослих треба подвучити співати. Лена, чуєш? Ні. Може, договоримося? Може, договоримося, так, займемося таким хорошим дорослим. У нас такі голоси хороші, голосисті. Як не поїдеш, співають добре. В костюлі так трохи слабовато, знаєте. Поэтому треба і дорослим зайнятися. Орган є, і хор повинен бути, понимаете. Вопрос серйозний. Ось, це такі об'яви. Дякуємо Богу за все, бо Він милосердний. А зараз прийміть Божє благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог, Всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Алілуя, алілуя. Дякую. Пану Богу. Алілуя, алілуя. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях спавления покажи, край наш одлиха верожи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях спавления покажи, край наш одлиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца,
Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласка і хвали алтара слугу Твоєго Отця Фабіяна, заступника Стопецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Ойчину від нападків злого духа. Прос Христа Пана нашого. Амінь.